Выпальванне сухой травы и хмызняку як пагроза здароўю і жыццю насельніцтва. Толькі за апошнія 5 дзён супрацоўнікі службы 101 здзейснілі каля 100 выездаў на ліквідацыю такіх пажараў. У Краснаполі ў выніку выпальвання расліннасці згарэла безгаспадарная пабудова. У Магілёўскім раёне выратавальнікам прыйшлось тушыць узгаранне травы на плошчы каля 3 гектараў. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Летась на Магілёўшчыне адбылося больш за 1000 пажараў у прыродных экасістэмах. У выніку такіх пажараў загінулі 3 чалавекі. У службе 101 нагадваюць, што за незаконнае выпальванне сухой расліннасці прадугледжаны штраф у памеры ад 10 до 40 базавых велічынь.